Вітаю вас у эфіры рацыя. Глядзіце, якая небяспечная сітуацыя ў Беларусі. Ужо зноўку над нашай тэрыторыяй пралятаюць ракеты. Ну і што будзе з Беларусю? Што ўвогуле будзе з Еўропай, са светам? Пра гэта я хачу пагутарыць з чалавекам, які не проста будуе сцэнары там будучыні, абапіраючыся на нейкіх аналітыкаў з Ютьюба, а з чалавекам, які абапіраецца на навуку. Вітаю Сергея Бесараба, навукоўцу-хіміка. Прывітанне, спадар Яўген. Рацыя. Ну, з гэтая гібридная правакацыя на мяжы з Польшай, з гэтага пачыналася. Цяпер ужо правяраюць боегатоўнасць войскаў на мяжы з Украінай. Гэтаму ўсё, гэта папярэднейшая агрэсія з майго пункту гледжання. І вось ужо зноўку над беларускай тэрыторыяй праляцелі расійскія ракеты. Я перакананы, што мы ў кроку ад вайны. Ну вось, а вам як чалавеку? Як падаецца, што будзе ў Беларусі? Ну, ведаеце, я жыву ў рэжыме, скажем так, прачування эскалацыі, напэўна, ўжо 4 гады. Ну, не 4, 2, спачатку вайсковай агрэсіі Расіі на Украіну. Вось, і таму для мяне не дзіва, што краіна, якая з'яўляецца сатэлітам, амбасадарам гэтай агрэсіі, раней ці пазней атрымае тое, што заслугоўвае. Па поўнай праграме пры гэтым. Да, як бы гэта не было, скажем так, непрыемна для нас, беларусаў, да, але тая дзяржава, гэта не краіна, гэта менавіта дзяржава ўвязалася ў вайну, яна, канешне, атрымае на гарэхі. І пытанне не ў тым, ці да, ці не. Пытанне ў тым, калі і наколькі жорсткім гэты адказ будзе. Да? Разумееце, што у адрозненне ад Украіны Беларусь займае невялікія тэрыторыі, то бок яна прастрэльваецца агулам з украінскай тэрыторыі. І дроны не будуць пралятаць 1000 кіламетраў. Ім трэба праляцець некалькі там соцен. Ну, гэта вельмі жахлівыя навіны. І, безумоўна, справа ідзе да эскалацыі. Відавочна, што справа ідзе да эскалацыі. І пытанне адное толькі ў тым, калі мы будзем назіраць кульмінацыю. І з якога боку мы будем назіраць эту кульмінацыю. Таму што правакацыі, вось як вы слушна заўважылі, невялікія ёсць, але калі прарве, пытанне, наколькі хутка прарве. І, на жаль, можа прарваць у наступныя дні ці тыдні, мяркуючы па інфармацыйнай павесцы, на жаль. Но як вы думаеце, спадар Сергей, увогуле вось беларусы вінаватыя ў тым, што адбываецца ці не? Таму што наступствы могуць быць, страшна нават пра гэта гутарыць. Вінаваты, дарэчы. Вінаваты ў тым, што абыякавасць культывавалі ў сабе гадамі, у тым, што яны, беларусы, мірыліся з гэтым навязаным, дарэчы, можа, з Расіяй навязаным наратывам, што мая хата з краю, абы не было вайны, за ўсё прыходзіцца расплачвацца. Як той Харары казаў, што рабочыя 20-е, яны выпрабоўваюць сумленне, і за ўсё прыйдзецца расплачвацца. І вось зараз мы менавіта расплачваемся за тое, што не зрабілі раней, за тое, што не зрабілі мы, нашы бацькі, нашы дзяды. Но мы паспрабавалі. Вось мы з вами, напрыклад, паспрабавалі хаця б. І гэта нам трохі сумленне наша супакоівае, але, канешне, на тую ж эскалацыю яно ніяк не будзе уздзейнічаць, на жаль. Ну, вы сказалі там пра украінскія дроны. Дроны — это не самая вялікая праблема. Я яшчэ пра адну зараз у гэтым эфіры не сказаў. Тактычная ядравая зброя, якая, магчыма, знаходзіцца ў Беларусі, а калі не знаходзіцца, можна за дзень даставіць. І ўвогуле інфраструктура падрыхтаваная, так амерыканцы пра гэта паведамілі. Но ніхто з экспертаў не можа ясна сказаць. У выпадку ядравай эскалацыі, там, ці ядравай правакацыі, якія могуць быць наступствы? Ну, разумееце, гэта якраз такі па маёй спецыялізацыі, бо я ж радыяцыйны хімік па адукацыі БДУшнай. То бок, радыяцыйныя хімікі, яны якраз такі цікавяцца наступствамі ад радыяцыйнага выпраменьвання на жывыя арганізмы. Але я сябе супакойваю чым, калі размова ідзе пра выкарыстанне тактычнай ядзернай зброі і адказ на яе. Тым, што у адрозненне ад хунты, цывілізаваны свет разумее, што працягваць ядзерную эскалацыю не мае сэнса. То бок, Беларусь невялікая краіна. Усе гэтыя месцы прасвечаны спадарожнікамі, яны як на далонях, дзе гэта захоўваецца. Яны проста скалоцяць усё там звычайнай высокадакладнай зброяй НАТО. Проста пераўтворыць усё гэта ў пустыню. Таму што, глядзіце, з кропкі гледжання
так бы казаць, фізікі, ну што такое тактычны ядзерны зарад? Чым ён адрозніваецца ад стратэгічнага? Гэта, умоўна кажучы, такая выбухоўка, дзе выбуховыя гэтыя эфекты, яны дасягаюцца не хімічным выбуховым рэчывам, а за кошт рэакцыі ланцуговага дзялення. Вось, і гэта адрознівае, дарэчы, ядзерную зброю ад радыялагічнай, напрыклад, бруднай. Вось як узарваўся той Чарнобыль, шмат хто праецыруе і лічыць, што ядзерная бомба гэта будзе ж тое самае, як узарваўся Чарнобыль. Не, на самой справе вельмі тут галоўны эфект гэта менавіта велізарны выбух. То бок, калі велізарны там на тысячы тонн трацілу мы ўзарвалі як бы бомбу. Да? І на Ўкраіне вось расейцы зараз, калі кідаюць гэтыя велізарныя бомбы, фабы, там таксама выбухі яны шмат каму нагадваюць такія ў мініяцюры выбухі ядзернай бомбы. То бок сэнс такі ж. Да? Як бы, тут можна не канцэнтравацца на радыяцыі, якая безумоўна ёсць, не канцэнтравацца на звышвысокіх тэмпературах, а як вы лічыце, што гэта проста велізарная бомба. І наступствы будуць ад яе такія ж, як ад звычайнай бомбы, то бок, акрамя эпіцэнтра, дзе ўсё пераўтворыцца ў шкло, дзе будзе варонка, але ў астатнім, да, будуць проста разбурэнні як ад вельмі вялікай зброі. Адзінае паслабленне ў тым, што тактычная гэта зброя, якая выкарыстоўваецца для вырашэння невялікіх тактычных задач, то бок разбурэння, напрыклад, там мастоў ці знішчэння невялікай групоўкі войскаў. То бок і наступствы будуць меншыя, да, чым ад стратэгічнай зброі, міжкантынентальных балістычных ракет, якія, па-першае, пралятаюць як бы тысячы кіламетраў, па-другое, нясуць вельмі магутныя зарады, як бы, якія яшчэ раздзяляюцца там падчас палёту. Тактычнае гэта нешта малое. Гэта нешта малое, і, безумоўна, яно знішчыць. Будуць знішчаны людзі, будзе знішчана тэхніка ў эпіцэнтры. Але агулам, конечно, калі ў Менск трапіць, то Менск поўнасцю накрые ці тым, ці іншым. Ці пранікальнай вось гэтым выпраменьваннем радыяцыйным, ці ападкамі. Самае галоўнае, гэта куды будзе накіраваны вецер, будуць ападкі. То бок шкода будзе, але у адрозненне ад Чарнобыля яна будзе кароткатэрміновая. То бок некалькі месяцаў, умоўна, пасля нанясення такога вось удара, як бы, некалькі месяцаў да года небяспека будзе. А потым узровень радыяцыі знізіцца настолькі, што можна будзе без спецыяльна абарончага некага касцюма нават хадзіць па эпіцэнтры. То бок, у адрозненне ад бруднай бомбы а-ля Чарнобыль, тут ўсё экалагічней, калі так можна казаць. Калі побач з гарадамі дзесьці будзе прылятаць, людзі будуць гінуць ці не? Калі побач з гарадамі вы маеце на ўвазе будзе выбух нейкі, Так. ці адказ вось это менавіта натаўскі? Вось калі будзе натаўскі адказ, побач з гарадамі, ось побач з засіповішамі, напрыклад, і гэта будзе тактычная ядравая зброя. Людзі загінуць? Не, калі на высокадакладнай зброяй, напрыклад, пасля першага пуску натаўскія войскі пачынаюць у адказ высокадакладнай, я падкрэсліваю, не ядзернай зброі, звычайнай высокадакладнай, яны пачынаюць знішчаць вось гэтыя месцы сховішчы, як бы. Мы ж паглядзелі зараз все на Ўкраіне, як працуюць расейцы, дзе ў іх плюс-мінус 100 метраў, 500 метраў, як бы знішчаюць дамы, як бы іх ракеты, і як працуюць украінская тэхніка, еўрапейская, якая дадзена ўкраінцам. Там дакладнасць метр у метр. То бок дакладна будуць знішчаныя ўсе вайскоўцы, вось гэтыя калабаранты, ўсе, якія сатэліты і акупанты, яны будуць знішчаны, будзе знішчана іх тэхніка, але, на мой погляд, верагоднасць таго, што загіне нейкае мірнае насельніцтва, вельмі невялікая, бо амерыканская зброя, еўрапейская зброя і людзі, якія ёй кіруюць, яны працуюць як скальпель хірурга. У адрозненне ад расейцаў, якія проста завальваюць, іх асноўная мэта запалохаць, знішчыць большую колькасць мірнага насельніцтва. У гэтым сэнсе, канешне, еўрапейская кааліцыя, яна гуманная, яна беражэ людзей, яна не дзеліць людзей на сваіх чужых, яна іх проста беражэ, знішчаючы менавіта вайскоўцаў. Для хаоса і панікі будзе дастаткова. Дастаткова, бо, безумоўна, так. Рацыя. З-за вайны, з-за палітычнага крызіса мы забываемся пра вельмі важныя тэмы. І раз ужо пра ядравую зброю
мы пачалі размову, то я хашу у вас пытацца. Даруйце, Чарнобыль, так, найбуйнейшая тэхнагенная катастрофа ў гісторыі, і мы маем вось гэтую зону адчужэння, здаецца, там больш за 215 тысячаў гектараў, так? Ну, Я так, так. калісьці праводзіў расследаванні, значыцца, браў з забруджаных тэрыторый пэўную прадукцыю, а там і людзі жывуць. Ну, вядома, не з гэтага запаведніка, а дзе пражываюць людзі, так? І там было шматразовае забруджванне радыёнуклідамі. Это было пацверджана дзяржаўнымі лабараторыямі з пячаткай. Пасля гэтых расследаванняў Беларусь вярнулі вось гэты РДУ-99 закон. Ну зараз все, няма ніякіх РДУ-99, няма ніякай увагі да гэтай зоны адчужэння, а мяняецца клімат. Скажыце, калі ласка, вось наступствы Чарнобыля, мы маем небяспеку ад гэтых наступстваў, ці можна выдохнуць? Ну, па-першае, адразу скажу, што ўвагу яны звяртаюць, і пацверджанне маіх слоў гэта тая, умоўна кажучы, канферэнцыя, якую 26 красавіка гэтага года зрабілі, так бы казаць, людзі датычныя да ядзернай бяспекі. Гэта проста была некая пачварная канферэнцыя, як блазнерства, ну, але яна была. Вось. І там замест РДУ, там як бы нам, так сказаць, так бы казаць, прамым тэкстам сказалі, што замест гэтых РДУ уводзіцца новыя нарматыўныя патрабаванні, уводзіцца такая з'ява, як нарматыўна чысты прадукт. То бок, разумееце, ўжо як бы здаровы глузд нічога не раляе, што ёсць радыяцыя, там нічога не раляе, што у цябе ёсць твой дазіметр, які паказвае забруджанне там спектраметрычны, да? Таму што ёсць нарматыўна чыстая прадукцыя. То бок прадукцыя, якую нейкі чыноўнік як бы малаграматны ці агулам звар'яцеўшы вырашыў, што вось гэтыя лічбы яны нарматыўна дапушчальныя. То бок нікога не хвалюе, што, напрыклад, плутонія ва ўсім свеце цывілізаваным, плутонія не павінна быць агулам, напрыклад, у ежы там дзіцячай ці ў малацэ, да? Беларускі чыноўнік, звар'яцеўшы, вырашыў, што гэта нарматыўна дапушчальна. Это па-першае. Па-другое, вось вы зараз кажаце, у пачатку казалі пра эскалацыю, пра тое, што ізноў на мяжы з Украінай як бы пачынаецца эскалацыя, ізноў яны будуць нешта будаваць, там нейкія фартыфікацыйныя збудаванні, кавырацца, рыць гэтыя акопы. У 22-м годзе, калі расейцы ехалі праз вось эту зону забруджання, я як бы проста там біў трывогу па ўсіх каналах, якіх толькі мог, тому што, кажу, хлопцы, яны паднімаюць глебу забруджаную, яны перамешваюць глебу, яны вяртаюць радыёнукліды, якія за 40 гадоў амаль схаваліся як бы ўжо на нейкую глыбіню, яны паднімаюць іх наверх. І ўсё гэта са зменамі клімата, а змены клімата яны вельмі добра заўважаны і ў Беларусі, таму што павялічваецца колькасць пылавых бур, асабліва на поўдні, вельмі інтэнсіўныя, вельмі моцныя пылавыя буры. І не толькі тут не патрэбна навукоўцы, як бы паглядзіце ў тых жа інстаграмах ці у тиктоках людзі здымаюць вось гэтыя пылавыя буры маленькія. Там, сям, у Ельчыцах, у Мозыры, як бы на палях, на дарогах, усюды здымаюць. То бок гэта ўжо павінна было як бы сказаць, што хлопцы, што-то не тое робіцца. Клімат змяняецца, колькасць пылавых бур і іх магутнасць павялічваецца. І пры гэтым з другога боку раскопваць забруджаныя тэрыторыі, перамешваць эту глебу. Гэта што ўсё значыць? Тое, што радыёнукліды будуць міграваць, па-першае, яны і павялічваецца іх мабільнасць всіх радыёнуклідаў, а па-другое, яны будуць міграваць вышэй, то бок паўночней, яны будуць міграваць з забруджанага поўдня на поўнач, на цэнтр. То бок, ну, на мой погляд, гэта проста жахлівая перспектыва, з якой мы павінны лічыцца, безумоўна. Бо лягчэй не будзе. Яны, акрамя таго, што збіраліся будаваць фартыфікацыйныя збудаванні на мяжы з Украінай, яны яшчэ і спрабуюць працягнуць ідэю будаўніцтва могільніка для радыеактыўных адходаў на забруджаных тэрыторыях. То бок ізноў яны будуць раскопваць гэту зямлю, рухаць туды-сюды гэтыя радыёнукліды, зафіксаваныя самой прыродай. Усё насуперак. Таму, як бы, безумоўна, зараз у нармальнай краіне патрэбны быў бы вельмі жорсткі дазіметрычны кантроль, пратэсты, як бы, але гэта не пра Беларусь, на жаль. Спадар Сергей, ну вы падымаеце трывогу як навуковец, перастрахоўваецеся, ці гэта можа рэальна адбіцца на нашых людзях? І, конечно, будуць наступствы. На здароўе будуць наступствы.
Ну, разумееце, вось я калі ў свой час вайсковая кафедра ў мяне была РХБЗ, і там адзін з настаўнікаў як бы сказаў такое выказванне, якое я запомніў на ўсё жыццё. Калі занадта будзеш перасцерагацца, ну і нічога не здарыцца. Ну, пасмяешся, як бы з хлопцамі пасядзіш. Як бы. Калі недастаткова перасцеражэшся, будзеш хараніць людзей. І я вось увесь час падыходжу так. То бок лепш трошкі больш зрабіць, як бы напалохаць, чым нешта прапусціць. Бо калі прапусцім, то наступствы будуць адчуваць не толькі мы, але дзеці і нашы ўнукі. І вось радыяцыйная бяспека гэта менавіта тое, на што трэба звяртаць максімальную ўвагу. Як я нават зараз сказаў вось пра нацыянальную ідэю беларусаў. Нацыянальная ідэя беларусаў гэта радыяцыйная гігіена з дзяцінства. Ведаеце, мае сцэнары, якія я апісваю на каналах «Рацыя і пара», некаторыя называюцца апакаліптычныя. Тут адзін вядомы музыка назваў мяне «гаварашая галава», якая кажа пра вайну, але ўжо хутка ўсе пабачаць, што вось гэтыя сцэнары, на жаль, яны рэальныя. Ну, я хачу зараз адысці ў бок ад Беларусі, таму што, на жаль, вось гэтая тэма вайны, яна зацьміла іншыя праблемы. Вось нідэрландцы паднялі пытанне таяння льдоў у Арктыцы, я так разумею, што можа падняцца не вельмі так істотна, но падняцца ўзровень сусветнага акіяну, вось гэтых водаў, і што ўвогуле зменіцца салёнасць вады, можа спыніцца гальфстрым, і ўжо нават праз некалькі год, калі я все правільна зразумеў, на ўзроўні абывацеля. І это можа замарозіць проста паў Еўропы, а яны не падрыхтаваныя. Клімат можа стаць там, напрыклад, як у Сібіры, а ў іх ні батарэі, нічога, ні адзенне, ні прыстасаванае. І проста здарыцца калапс у заходняй Еўропе. Ці варта сур'ёзна да такіх вот сцэнароў ставіцца? Ну, да такіх сцэнараў, безумоўна, трэба ставіцца з цікаўнасцю. Скажем, сур'ёзна ці несур'ёзна гэта іншае пытанне, але з цікаўнасцю дакладна трэба ставіцца, таму што гэта, мабыць, чуў звон, але не ведае, дзе ён, той як бы галандзец. Таму што насамрэч клімат змяняецца і ўвесь свет зараз перажывае вось наступствы глобальнага пацяплення. Таму большасць экспертаў, напрыклад, у рызыкі, доўгатэрміновыя рызыкі, яны ўносяць тое, што чалавецтва не зможа справіцца з наступствамі глобальнага пацяплення. Гэта вось асноўны доўгатэрміновы рызык. Таму, безумоўна, мы будзем назіраць да канца стагоддзя дакладна. Менавіта наступствы глобальнага пацяплення. Самае цікавае, што фізічных, скажем так, з'яў ці фактараў, якія б маглі ахалодзіць гэта ўсё і зупыніць, іх няма. Іх проста няма. І тут, на мой погляд, галоўнае гэта тое, што будзе, канешне, павялічвацца ўзровень міровага акіяна, будзе раставаць ледзяны шчыт Антарктыды. Безумоўна, будзе знікаць вечная мерзлата, вось гэта, якая ў Арктыцы была. І нават, скажу так, бачыў адну справаздачу, нават калі мы вернемся да той тэмпературы, якая была 150 гадоў таму, мы ўсё роўна не запаволім разбурэнне ледзянога шчыта Антарктыды. Нічога не зробім. З гэтым трэба ўжо як бы жыць і нешта спрабаваць рабіць. Вось, умоўна кажучы, разлікі паказваюць, што за 500 год ўзровень сусветнага акіяна падымецца на 15 метраў. 15 метраў? Да, ну, то бок атрымоўваецца 3 метра ў стагоддзе ці 3 сантиметра ў год. Здаецца, невялікая такая колькасць, як бы, 30 сантиметраў за дзесяцігоддзе. Да, да гэтага можна падрыхтавацца. На шчасце, глобальныя змены клімата, яны як бы не знянацку, яны ідуць паступова. І гэта як з тым аповедам пра лягушку, якую, пра жабу, якую, калі кінуць у кіпяток, то яна у кіпень, то яна выскачыць. А калі пакласці ў холодную ваду і паціхоньку грэць, то яна як бы зварыцца. Так жа і людзі. З-за таго, што паступова па 3 сантыметра будзе павышацца гэты ўзровень, то для ўсіх гэта будзе, ну, як звычайная рэч. Вось. А што можа быць незвычайным, гэта звязанае з пацяпленнем метэаралагічнай з'явы. Гэта вось як тыя буры, пра якія я вам казаў. Сюды ж можна і тарнада унесці, і яшчэ шмат такіх вельмі і град,
шмат непрыемных метэаралагічных з'яў. І вось яны менавіта будуць забіраць жыцці людзей. Гэта таксама як бы на меркаванне экспертаў найбольш такая відавочная асязальная пагроза, так бы казаць. Ну а што датычна палітычных наступстваў пацяплення, то безумоўна мы, магчыма, будзем назіраць бітву за Антарктыду. Гэта ж рэсурсы. Тое, што спаўзае ледзяны шчыт, гэта як бы рэсурсы, Антарктыка таксама рэсурсы, шэльф таксама рэсурсы. І буйныя краіны, вось Кітай, як бы арктычны клуб, то есть антарктычны, да, яны будуць змагацца за рэсурсы, а гэта, магчыма, прывядзе да войнаў. Да таго ж, гэтыя кліматычныя змены моцныя, яны як бы ізноў жа відавочна будуць прыводзіць да вымушанай міграцыі. То бок могуць з'явіцца вадзяныя войны, войны за ваду, войны за больш, скажем так, комфортная для жыцця тэрыторыі, і безумоўна будзе міграцыя, міграцыя. Вось да гэтага трэба рыхтавацца, трэба гатавацца ўжо зараз. І, на жаль, вось як я сказаў, ну нічога мы не можам зрабіць для таго, каб неяк зменшыць вось гэты працэс, каб неяк яго зупыніць. Ну нічога не зробім, бо гэта у межах, скажем так, геалагічных эпох гэта звычайная з'ява. Для нас, для людзей, як бы з працягласцю чалавечага жыцця там 70-80 гадоў, як бы гэта безумоўна як бы шакуючая інфармацыя. Але з кропкі гледжання існавання планеты, то гэта звычайная рэч. Ну, бачыце, вы казалі пра войны з-за рэсурсаў. Пітная вада, якасная, пітная, прэсная вада — это якраз такі той рэсурс, можа быць, галоўны рэсурс для Беларусі. І таксама тут трэба задумацца на фоне таго, што вынайдуць хутчэй за ўсё тэхналогіі тэрмаядравага сінтэза, і электраэнергія стане таннейшая шматразова. Якія рэсурсы стануць самымі такімі галоўнымі, так? Атрымліваецца вада, земля, і это вось земля ва ўкраіне, вада ў Беларусі, і тут таксама з розных бакоў могуць на нашу краіну пазіраць. Так, ну глядзіце, яшчэ зараз вельмі важлівы рэсурс — это рэдказямельныя вось это элементы, таму што не трэба забываць пра тое, што энергію выпрацаваць добра, калі яна ёсць, але яе важліва назапасіць. І акумулятары, і накірункі, якія звязаныя з акумулятарамі, гэта вось самы такі балючы мейнстрым, які зараз цікавіць усіх. І тут такіх асаблівых прарываў няма. Все пакуль носяцца з гэтым літыем і павялічваюць яго маштабы вытворчасці. Ну а літый гэта безумоўна як бы рэдкія землі. Таму складана тут сказаць, конечно. Афрыку нездарма Кітай цікавіцца вельмі Афрыкай. Вось паглядзіце, як бы, да, Афрыка нікому не патрэбна, акрамя Кітаю. Кітай пачынае сваю экспансію ў Афрыку. Чаму? Таму што там велізарныя сховішчы рэдказямельных элементаў. А гэта ўсё акумулятары. Мы цікавы час жывём. Мы, безумоўна, жывём цікавы час, як бы. Іншая справа, што ці зручна нам было ім жыць. Рацыя. Спадар Сергей, вы ўжо колькі год жывяце на захадзе, у Еўропе, у еўразвязе, даруйце, таму што Беларусь — это таксама Еўропа, нават-цэнтр. У мяне такое да вас пытанне. Хвалююся, я ў тым ліку за еўразвяз, таму што, на жаль, на выклікі яны павольна рэагуюць. Я лічу, што з вайной ва ўкраіне не падрыхтаваныя былі, і сябе ж вельмі моцна падстаўляюць і не могуць усвядоміць для сябе рызыкаў, так? Што ўвогуле вялікая пагроза заходняй цывілізацыі. І глядзіце, вы ўжо сказалі пра праблему міграцыі, так? Куды будуць уцякаць? У заможныя краіны, так? І некаторыя мігранты, як вядома, не хочуць інтэгравацца, значыцца, і ствараюць пэўныя пагрозы. Плюс, на жаль, вось маецца адыход ад традыцыйных каштоўнасцяў, на якіх заходняя цывілізацыя будавалася, і гэтак далей. Як вы лічыце, ці можа нас чакаць заход еўрапейскага сонца? Ну, тут, шчыра кажучы, калі глядзець на Европу агулам, то мне дакладна складана як бы спрагназаваць, але калі глядзець на нейкія асобныя краіны, напрыклад, вось тая Польша, у якой даволі высокі ўзровень, так бы казаць, і інерцыйнасці грамадства. Ну, Польша — гэта касцёл. І так жа, як нейкая там Чечня — гэта іх мечеть, Польша — гэта касцёл. І гэта вось у дадзены час зараз гэта ўжо не замшэласць, а гэта менавіта той фундамент, які можа дапамагчы ўстойлівасці краіны. І ў гэтым сэнсе мне вельмі падабаецца Польша, таму што вось яны
ўсё ж такі маюць павагу, выхаваны нават моладзь, яны ўпіталі ў сябе менавіта і еўрапейскія каштоўнасці, але яны маюць вельмі моцны бэкграунд. Вось, менавіта палякі. І ў гэтым сэнсе, канешне, трэба разглядаць вось краіны з кропкі гледжання такой, так бы казаць, міграцыйнай устойлівасці. Германія ў гэтым сэнсе, мне падаецца, Рызыкуе. слабей за рызыкуе, так. Французы. Але вось палякі, французы таксама, да. Вось, але палякі не дрэнна. Ну, не дарма, як бы Польшу называюць развіваючыся краінай, то бок перад ёй адчынена будучыня. Перад ёй адчыненая будучыня, і ў палякаў усё для гэтага ёсць. Яны як бы добрыя інжынеры, у іх шмат добрых навукоўцаў, яны ганарацца сваімі навукоўцамі, разумееце? Для мяне гэта было такім шокам, што палякі моляць на сваіх матэматыкаў. Уявіце, як бы, і вось гэта для мяне вельмі добры паказчык. Яны ўсё змогуць, яны дакладна перажывуць, бо ў іх грамадства, вось як я ў Лукашуку казаў про тое, што мяне вельмі ўразіла, як палякі абаранялі сваю частку Белавежскай пушчы, калі пачалі выразаць дрэвы. Вся Польша ўзнялася, разумееце, як бы, індывідуалісты індывідуалістамі, як бы, але калі пачалі рэзаць іх зеляніну, іх дрэвы, вся Польша ўзнялася, як бы, незалежна ад узросту, адным махам. То бок не, тут не спрацуе нават моцная жорсткая міграцыйная нейкая атака, як бы гібридная, яна дакладна не спрацуе, бо супраць гэтага народ. А і на сваёй зямлі прытым. Ну, польская нацыя моцная, глядзіце, колькі ўжо стагоддзяў існуе ўвогуле Польша, назва, так, дзяржавы. Усю дарогу, так, паўсюль памяняліся назвы амаль, палякі захавалі, а тут яшчэ такі дэмаграфічны падарунак, самім не трэба праблему вырашаць. Сотні тысяч беларусаў, колькі тут украінцаў, это ж проста падарунак. Галоўнае, каб нас тут не пачалі ганяць, а я думаю, што калі пачнецца эскалацыя з тэрыторыі Беларусі, тут і беларусам можа дастацца. Але, спадар Сергей, мяне, канешне, ў першую чаргу цікавіць Беларусь. Я часам транслюю такія наратывы, сваю веру, што Беларусь можа стаць першай краінай свету. Ну, у ліку першых краін свету. Як вы лічыце, вы верыце ў такую перспектыву? Я ўвесь час пра гэта кажу. Ну, правда, можа, з вамі мы трошкі не сходзімся ў сваіх меркаваннях. На мой погляд, беларусы могуць стаць лепшымі менавіта як тэхнічная нацыя, як прыборабудаўнікі. Гэта, дарэчы, я рацыі у каментары казаў пра тое, што я веру, што асноўнай крыніцай дахода Беларусі будучыні можа стаць экспарт тэхналогій, медыцынскіх, айцішных, як бы, прыборабудаўнічых. То бок у нас нацыя інжынераў, прыборабудаўнікоў і навукоўцаў. І нягледзячы на тое, што гэта ўсё знішчана зараз і да ўзроўня проста смецця гэтых выкшталцоўных людзей давялі, але калі глядзець у такой перспектыве, як бы, то я не бачу прычыны, якія б не дазволілі гэта зрабіць. У нас вельмі адукаваны народ, вельмі... Беларусы гэта, разумееце, як вот я скажу, беларусы гэта выкшталцоныя еўрапейцы, якія прымусова былі заціснуты вось у гэтую вязніцу азіяцкага вар'яцтва. Разумееце? І зараз я вось увесь час назіраю, таму што беларусы сапраўды еўрапейцы, простыя, розныя, як бы, яны менавіта не да мангольскіх вось гэтых каранёў цянуцца як расейцы. Яны еўрапейцы, яны вельмі блізкія да палякаў. Я вось увесь час скажу, што і палякі гэта адчуваюць. Можа, са мной хтосьці не згадзіцца, ёсць такія меркаванні пра тое, што палякі да беларусаў дрэнна. Я ў прынцыпе не бачыў нічога дрэннага з польскага боку, і больш за то, няма ў свеце краіны, якая для беларусаў зараз, у рабучыя 20-е, калі нам спатрэбілася больш за ўсё іх дапамога, зрабіла для беларусаў, чым Польша. Ну, няма такой краіны, як бы, я гатоў з любым спрачацца на гэты конт. Вось, таму, я думаю, усе шансы ёсць, калі у нас ёсць на каго раўняцца, ёсць у каго браць вопыт. Зараз, вот, дарэчы, палякі святкавалі 20годдзе ў еўразвязі, як бы, і глядзіце, 20 гадоў, дзе Польша, і 20 гадоў, дзе Беларусь. Гэта самы відавочны такі адказ на тое, як бы, з кім нам патрэбна быць. Тым больш, што ўжо ў гісторыі мы разам была унія, былі партнёрскія адносіны, гутарка ж не пра тое, каб у склад Польшы ўваходзіць. Гутарка пра партнёрскія адносіны. Партнёрскія, так. Менавіта, ну, у нас паміж нашымі краінамі, паміж нашымі народамі няма культуралагічнага бар'ера. У нас нават ежа, падобная.
не кажучы уже пра мову, тое, што беларусы як бы разумеюць палякаў, палякі разумеюць беларусаў. Там сказаць яшчэ штосьці цяжкавата, а паразуменне ёсць. То бок мы культуралагічна блізкія народы. І такога не шмат. Вот менавіта з еўрапейцаў, ну я толькі чэхаў бачу і палякаў, ну можа славакі. Менавіта культуралагічная блізкасць. Гэта вельмі каштоўная рэч. А на Беластотчыне, адкуль мы зараз вяшаем, збольшага тыя ж самыя людзі, тыя ж імёны, тыя ж прозвішчы, толькі машыны трошкі ездзяць розныя. Рация. Спадар Сергей, раз мы загаварылі пра адметнасці, я хачу спытацца пра рэжым у Беларусі. Дарэчы, я прагназую, што унутры рэжыма ў Беларусі хутка здарыцца міжусобіца. Лукашенко страціў паўнату улады, стаў такім вось адміністратарам. Канешне, гэтым не задаволены. Сітуацыю кантралююць пракрамлёўскія генералы, добра нам вядомыя, Вальфовіч, Карпенков і гэтак далей. Лукашенко это не падабаецца. Мне здаецца, што ён сёння прыкідваецца, што ён змірыўся. На пенсію яму ісці рызыкоўна, заб'юць, што з сынам Януковіча здарылася, так? А Пуціну Лукашенко насаліў у 10 разоў больш, чым Януковіч. І я думаю, што ён зараз чакае эскалацыі для таго, каб рабіць рознага кшталту кульбіты, шэраг экспертаў са мной пагодзяцца, што ён яшчэ праявіць сябе, значыцца, будзе змагацца там за выжыванне палітычнае, што ён у гэтым алімпійскі чэмпіён. Ну і все, это нагода для канфлікта, здарыцца міжусобіца. Но я хачу у вас пытацца пра адметнасць рэжыма ў Беларусі. Некаторыя параўноўваюць з рэжымам вот Саддама Хусейна, Муамара Каддафі, што вот такі вось будзе канец, все знішчаць на капоце пікапа ці павесяць. Некаторыя кажуць, што вот як рэжым Салазара ў Партугаліі ці рэжым Франка ў Іспаніі загінуць сваёй смерцю. Як вы думаеце, што будзе з рэжымам у Беларусі і ўвогуле чым ён адметны? Ці ёсць тут нейкая унікальнасць? Беларускі рэжым адметны самім Лукашенко, таму што ён выкшталцоная палітычная жывёла. Гэта вось калі б мы ўявілі нейкую жывёлу фантастычную, якая магла б ідэальна была падрыхтавана для жыцця ў палітычным акіяне, то Лукашенко гэта яно. Вось, што датычна рэжыма, то яго адметнасць вось такая відавочная, на мой погляд, да, гэта адсутнасць абсалютна усялякай эстэтыкі. Разумееце, вось нават той жа рэжым гітлераўскай Германіі, як бы там значная частка як бы удзялялася эстэтыцы гэтага рэжыма. Ну, все, напэўна, ведаюць пра адзенне для салдат, якое праектаваў Хьюга Босс. Пра гэта шмат разоў ўжо казалі. А вось у беларускага рэжыма адметнасць гэта поўная адсутнасць якой бы то ні было эстэтыкі. Нават, скажем так, і адсутнасць эстэтыкі, і антыэстэтыка. Вось паглядзіце, яны ўвесь час спрабуюць зрабіць нешта шэрае, нешта мярзотнае, нешта такое, каб выклікала ў людзей проста абсалютнае адтаржэнне. Для чаго гэта робіцца? Вось гэта мне нагадвае там працы некаторых, скажем так, псіхолагаў, якія, менавіта сацыяльных псіхолагаў, якія кажуць, што першая важлівая такая рэч для дэпрывацыі успрымання чалавекам акружаюць наваколля, гэта як бы забраць у яго прыгажосць, забраць колеры, забраць эстэтыку. Бо эстэтыка, як бы, яна рухае чалавека все-таки да свабоды. І вось лукашэнкаўскі рэжым, ён відавочна адметны тым, што там абсалютная антыэстэтыка. Абсалютная антыэстэтыка. Паглядзіце, вось як яны ўсё робяць. Гэтыя, нават пачынаючы ад нейкіх там афішаў невялікіх, да гэтых іх мерапрыемстваў, да музыкі, да ўсяго. Гэта абсалютны крынж, як зараз кажуць. То бок гэта мэтанакіраваны, яны вось так глушаць людзей. Гэта па-першае. Па-другое, як бы, і з сябрамі мы часта абмяркоўвалі падабенства рэжымаў. Тут, на жаль, справа ў тым, што беларускі рэжым, у адрозненне ад той жа Іспаніі ці іншых краін, ці нават вось Румыніі, да, яму дастаўся аб'ект, ну, даволі зручны. Беларуская нацыя, якая яшчэ фармуючаяся як нацыя. Гэта вось спадар Латышонак любіць на гэты конт разважаць, і я з ім згаджуся. Ён дзеліць нацыі на тыя, якія ўжо сфармаваліся у гарніле гісторыі стагоддзяў, як бы, да, нацыі, якія не сфармаваліся, і нацыі, якія фармуюцца. Вось в гэтым сэнсе ён лічыць беларусаў не сфармаваўшыся нацыі. То бок, калі мы глядзім нейкія рэжымы, ну, напрыклад, Румыніі, румыны ці палякі, ці чэхі, яны былі сфармаваўшыся нацыяй. І гэта дыктатура, там, савецкая в асноўным, да, яна нагадвала, умоўна кажучы,
леў, у якога былі спутаныя ногі, на якім сядзеў паразіт і піў яго кроў. І леў просто дачакаўся, пакуль гэтыя путы згнілі, разарваў іх і ўсё. А ў беларускім выпадку гэта нейкая такая, скажем так, жывёла, якой ўсё роўна. Яна ўжо настолькі змардаваная, змучаная, што ўсё роўна, ёсць той паразіт ці няма яго. І гэта вельмі зручна для самого паразіта. Разумееце? Вось у гэтым сэнсе адзінае, што можа так яго скінуць, гэта непрадказальнасць. І ў 2020 годзе мы ўсе заўважылі, што калі наш народ працаваў непрадказальна, так што чэрці не ведалі кожны дзень куды кідацца, адкуль, дзе будзе мітынг стыхійны, дзе будзе нейкі пратэст, яны не ведалі, што рабіць. У іх была абсалютны ступар. Вось, для беларусаў гэта вельмі такая відавочная маркерная кропка непрадказальнасць. Яшчэ ёсць непрадказальнасць прыродная, так бы казаць, чорны лебедзь па Насіму Талебу, як я кажу, гэта як каронавірус, напрыклад, ці яшчэ нешта іншае. Тое, што мы не можам прадказаць, і тое, чым мы не можам кіраваць. Гэта, безумоўна, дыктатуру выбівае. Вось. Але, так мэтанакіравана, павольна, эвалюцыйна нічога, мне падаецца, не атрымаецца. Эвалюцыйна нічога сама яны не зыдуць, яны вельмі моцна, гэтыя паразіты, прысмактаўшыся, яны самі не зыдуць, а зараз абяскроўленае беларускае грамадства само яно іх раздушыць, безумоўна, не зможа. Бачыце, спадар Сергей, калі пачнецца дынаміка, вайсковая вось гэта сітуацыя, турбулентнасць, то тут абсалютна па-рознаму можа павярнуцца. Мяне абвінавачваюць, кажуць, ты вайны хочаш? А я кажу, што стагнацыя канец для нас. Стагнацыя гэта ў будучым анексія Беларусі. А тое, што зараз адбудзецца, і я ўжо перакананы, што адбудзецца, гэта, як кажуць, в акно магчымасцяў, і магчымасці будуць, безумоўна. Спадар Сергей, вы ўжо тут, значыцца, пра рэжым паразважалі, пра Лукашэнку. Безумоўна, такая адметная гістарычная персона, толькі мы не ведаем, як скончыцца ягоная гісторыя. А як вам падаецца? Утрымаецца ён зараз? Будзеш за ўладу змагацца ці канец яму? Ён будзе змагацца, безумоўна, і ў гэтым сэнсе я трошкі з іншага боку падыду. Я часта ў Фейсбуку пішу: не кляніце Лукашэнку, не жадайце яму смерці. Ён павінен быць жывы, здаровы, мы павінны яго судзіць і трансляваць гэта ўсё на весь свет, перакладаючы на асноўныя мовы. Адкрытыя суды, каб усе ведалі гісторыі людзей, якіх ён знішчыў, закатаваў. Гэта вось я недавно раіў вельмі добры фільм, ён называецца «Лабірынт маўчання», пра тое, як немцам распавядалі гісторыю Освенцима. Вось. І также павінна быць зроблена з хунтай, з Лукашенка, з яго пасобнікамі, з усімі. Яны павінны быць здаровыя, жывыя і магчы распавесці тое, што яны зрабілі, на ўвесь свет. Вось гэта наша мэта. І, конечно, ён будзе адцягваць гэта ўсё да апошняга. І хутчэй за ўсё тут яшчэ і расейцы дапамогуць, калі што, бо ён занадта шмат ведае, і, як мы бачым, ён любіць пабалбатаць, таму можа штосьці непатрэбнае распавесці, яго хутчэй за ўсё знішчыць. У мяне ніякіх ілюзій няма. Маё жаданне, конечно, каб ён дайшоў да Гаагі, але я вельмі сумняваюся, што расейцы дазволяць гэта зрабіць. Я чытаў вашыя допісы ў Фейсбуку, бачыў, адчуваў там пэўны песімізм, і што тычыцца вяртання ў Беларусь, што там не раней за 10 год, а потым толькі магчыма будзе вярнуцца і гэтак далей. Но сённяшнія вашыя наратывы іншыя. Вы адчуваеце эскалацыю, а эскалацыя таксама, значыцца, можа даць магчымасці. Да чаго вы персанальна рыхтуецеся і да чаго нашым людзям у Беларусі зараз у гэтыя трывожныя часы варта рыхтавацца? Да я асабліва ні да чога зараз менавіта не рыхтуюся, таму што яшчэ ў 2020 годзе я для сябе прыняў такую пазіцыю: рабочыя 20-е. Рабочыя 20-е – гэта магічны час, калі можа здарыцца што заўгодна, абсалютна непрадказальны. Яны яшчэ не дашлі да серадзіны. Вось. Яшчэ да 25-го года. І тут ёсць нават і, так бы казаць, навуковы бэкграунд, таму што гэта супадае з 11-гадовым цыклам сонечнай актыўнасці. Актыўнасць сонца, яна звязана з актыўнасцю і людзей. Зараз мы да піку яшчэ не дашлі. Пік это 24-25 год сонечнай актыўнасці. І па нейкім там выбухам у сонечнай атмасферы і
па магнітным бурам геамагнітным, якія на нас уздзейнічаюць, мы яшчэ не дашлі да кульмінацыі. Вось таму як бы да чаго падрыхтавацца, ну як я кажу сваім чытачам, у кожнай кватэры павінна быць па адной масцы каронавіруснай такой прафесійнай на кожнага члена сям'і і па набору фільтраў. Таму што, глядзіце, і каронавірус распаўсюджваўся праз паветра аэразолямі. Для гэтага абараняцца трэба было спецыяльнымі супрацьаэразольнымі фільтрамі. І радыяцыя так распаўсюджваецца. Таму уважлівасць, дасведчанасць і маска класу FFP3. Вось што, в прынцыпе, наш, як бы это казаць, амулет на рабочае 20-е. Гэта як бы зачыніць большую частку патрабаванняў, но у астатнім трэба думаць галавой, канешне, сваёй і мець дасведчаных сяброў. Ну, спадар Сергей, шчыры дзякую вам за такія канкрэтныя парады. А вось гэтая сонечная актыўнасць, усяго нічога засталося. Гэта ўжо будзе зусім хутка. Шаноўныя сябры, што вы думаеце пра нашу размову? Калі ласка, каментуйце гэтую размову, даглядайце відэа да канца. Чакаем ад вас рэакцыі, калі вы хочаце, каб шырыўся беларусацэнтрычны кантэнт. Спадар Сергей, шчыры дзякую вам за ўдзел у этой праграме. Дзякую вам.